5 ліпеня 1812 года войскі Наполеона дашлі да Оршы і хутка захапілі горад. Не тое, каб гэта святочная дата, ды і не тое, каб трагічная, але тое, што адбывалася ў нашым горадзе ў бліжэйшыя ўсяго толькі паўгады, гэта рэальна вельмі насычана і вельмі палітычна важна. За Оршай сачыла вся Еўропа. Не будем поглыбляться ў падзеі храналогіі, назовем толькі некалькі датаў. 5 ліпеня 1812 года горад пераходзіць пад кантроль французаў. З 16 ліпеня па 1 жніўня ў горадзе знаходзіцца сам Наполеон, а 7 лістапада Наполеон ужо цякае праз Оршу з Масквы. Што ж важнага адбывалася ўвесь гэты час? Ну, па-першае, прысутнасць самога Наполеона, які 2 тыдні пражыў у нашым езуіцкім калегіуме. Варта разумець, што Наполеон у той час гэта кумір мільёнаў, гэта вельмі харызматычны лідар. Нават сёння асоба Наполеона лічыцца вельмі важнай, магчыма, самай важнай у канцы новага часу. Каб вы разумелі, чаму так важна, ну, ён рэальна змяняў Еўропу на сучасную. Напрыклад, сістэма нумарацыі дамоў, якую мы сёння выкарыстоўваем, была прыдумана самім Наполеонам. Да яго часу дамы не мелі нумерацыі. І ў лепшым выпадку іх неяк называлі асабістымі імёнамі. А тут уводзяцца не проста нумары на дамах, але і правіла, што на адным баку толькі цотныя нумары, а на другім толькі няцотныя. Гэта прыдумка Наполеона. Чаму Наполеон аж на 2 тыдні пражыў у Оршы? Бо ён спадзяваўся менавіта ў нас, у Оршы, падпісаць мірную дамову з расійскім царом. Да, Наполеон не збіраўся захопліваць Расію. Наполеон хацеў прымусіць Александра I стаць сваім саюзнікам. У гэтым і быў сэнс пахода на Расію. Другі знакаміты чалавек, які меў дачыненне да Оршы ў гэты час, гэта Анрі Бэль. Нічога не гаворыць гэта імя. Окей, тады вам будзе вядома яго імя як Стэндаль. Да, пісьменнік Стэндаль жыў таксама ў нас. Вось затое ён быў такім непрыемным адназначна для аршанцаў інтэндантам. Інтэндант – гэта той, хто забяспечвае войскі харчаваннем, фуражом і ўсім неабходным. А ў 19 стагоддзі забеспячэнне войска азначала павальнае рабаванне сялянаў. Там, дзе войска знаходзіцца, там сяляне і кормяць гэтае войска. І, канешне, недобраахвотна. Аршанскія сяляне вельмі моцна пацярпелі ад вайны і ад рэквізіцыяў Стэндаля. Таму менавіта гэтыя паўгады можна назваць часам з'яўлення пад Оршай першай маштабнай паўнавартаснай партызанкі. Толькі давайте адкінем ідэалагічныя штампы. Маўляў, партызаны змагаліся за веру, цара, отечества. Ніфіга. Беларускія сяляне яшчэ былі ў асноўным уніатамі, і праваслаўе маскоўскага тыпу для іх было чужым. Адмятаем, што яны змагаліся за веру. Цар ім не мог падабацца, бо расійскае прыгоннае права было больш жорсткім, чым тое ж прыгоннае права ў Рэчы Паспалітай. Таму за цара яны таксама не змагаліся. А отечества селянін таго часу палітычнымі тэрмінамі не надта валодаў. Отечества для яго не было. Сяляне сыходзілі ў лясы, фармавалі партызанскія атрады проста, каб абараніць сваю маёмасць, проста, каб з голаду не здохнуць. І білі яны ў гэтых лясах не толькі французаў, даставалася і расейцам. Пра гэта ёсць сведчанні. Ну і апошняе, што называецца, няма добрага без дрэннага. Калі французы сыходзілі з горада, яны моцна Оршу разрабавалі. І падчас рабаўніцтва Куцейнскага манастыра было выпадкова знойдзена даўно згубленае і забытае так званае Аршанскае Евангелле. Пра яго мы зробім асобны выпуск. Гэта неверагодны помнік 13 стагоддзя. То есть, уявіце сабе, манастыр рабуюць і знаходзяць гэтую каштоўнасць. Прычым французы не зразумелі, што гэта каштоўнасць і проста яе выкінулі. Дарэчы, недалёка ад манастыра яшчэ ў 90-е гады можна было пабачыць частку артылерыйскіх умацаванняў, пабудаваных французамі. Асабіста мне цяжка ацаніць, пазітыўныя гэтыя паўгады былі ці негатыўныя. Любая вайна – гэта негатыўна. Але яе наступствы бываюць розныя, і для Оршы вайна 12-го года, ну, прынцыпе, не тое, каб надта трагічная, а затое знойдзена Евангелле. Давайте так, вы самі ацэніце, што гэта было. Гэта было добра ці, хутчэй, дрэнна. А для таго,
каб лепш ацэніць, трэба разбірацца ў матэрыялы і раю пачытаць вам работу Віктара Лютынскага. Яна, ў прынцыпе, у адкрытым доступе ёсць пра 1812 год. Каб вас яшчэ больш заматываваць да чытання, я скажу, што падчас адступлення войскі Напалеона значную частку нарабаванага ў Маскве, Смаленску і іншых гарадах затапілі ў Аршанскім Дняпры. Прыблізна дзе? Яно вядома. Хутчэй за ўсё, гэтыя скарбы і зараз у Дняпры, і ніхто іх да гэтай пары не знайшоў.